Наша будучыня, наш дом – это Беларусь. Это нам Богом даденная земля. Это наша территория, это наша гісторыя. Мы выраслі з этой зямлі, і мы на яе павінны вярнуцца і там быць. Што ж цяпер захапілі гэты дом ворагі, таці там усялякія. Сёння яны там, заўтра іх не будзе. Заўтра павінны прыйсці мы. Таму дом наш там, і мы павінны думаць, каб гэты дом вызваліць, каб ён квітнеў, і там наша, так як габрэі думалі, па ўсім свеце яны былі распаўсюджаны, але яны хацелі вярнуцца на зямлю абетованую, не вярнуліся. І зрабілі цуд, яны адрадзілі іврыт, не было ўжо этой мовы, яны адрадзілі. А у нас што? У нас жывая мова, у нас жывая літаратура, усё ёсць. Толькі у галовы набэсцілі Москва столькі людзям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорить.